Усім прывітанне. Працягваем жывы эфір на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава, і сёння я буду размаўляць з людзьмі, якія не будуць гаварыць пра палітыку, а будуць гаварыць пра музыку, так што вам, сябры, давядзецца з гэтым змірыцца. Вячеслаў Кміт і Мікіта Арлоў, музыкі гурта Кміт Ансамбль, сёння у жывым эфіры Еўрарадыё. Вітаю, хлопцы. Вітаю. Привет. Ну, чаму мы тут, уласна, сабраліся? Таму што ёсць нагода. Кміт Ансамбль 19 числа прэзентаваў сваю дэбютную плыту, якая называецца «Сонца над пастарункам». І зараз мы пра гэты альбом, а таксама пра маладую беларускую музыку ў Беларусі ў эміграцыі і пагутарым, ну яшчэ мы і песні паслухаем, так што заставайцеся тут з намі. Ну што, якія ўражанні? Слава, да цябе пытанне, таму што гэта твой дэбютны альбом, да? У сэнсе першы для цябе дэбютны альбом, ну вось такая праца з 8 песняў, вось што ты адчуваеш, калі там глядзіш на гэтую карцінку і ўсё такое? Ну, для мяне не першы далёка альбом, таму гэтым... А, не першы, сорі. Да, але для гэтага праекту першы, і тут ён такая, гэта сур'ёзная рыса ў маёй біяграфіі, што сапраўды я нібыта бы всё пачаў нанава, типа, таму ў пэўным сэнсе все-таки, да, першы, ну што я адчуваю? Ну, я адчуваю, што ён класна пайшоў, пра нас там пішуць, людзі асабіста кажуць всякія розныя прыемныя словы, ну і агулам ён, ну, типа, выглядае сур'ёзна. Типа, я гляжу старонкі в інтэрнэце, сур'ёзная музыка. Мікіта, для цябе гэта далёка не першы альбом, калі лічыць все твае праекты, вось як ты да яго ставішся? Ну, я паставіўся з зацікаўленасцю, бо, ну, вось калі я паслухаў першы раз музыку Славы, яшчэ калі у яго былі назвы з Беларус Аутфіт, Беларусь. І процьма іншых назваў са словом Беларусь. Вось, і мне было цікава папрацаваць з ім, як-небудзь зрабіць штосьці лоу-файнае, такое, можа дапрацаваць штосьці, і вось такі шанец прыйшоў, і атрымалася такая праца, мне вельмі падабаецца, бо, ну, здаецца, што я такога не спрабаваў яшчэ, як бы прадукаваць такую музыку, скажем так. Вось, і мне вельмі падабаецца, што атрымалася. Ты і вы як бы пазіцыянуеце сябе так, ну як я зразумела, так, што вы пішаце простую музыку з мудрагелістымі тэкстамі, так? І яшчэ, мне здаецца, вы неяк называеце маленькая музыка. Маленькая, так. Вось раскажыце, у чым сэнс, вось чаму маленькая музыка? Ну, это вось панятак, ён аднойчы прыйшоў да мяне падчас нейкага неспакойнага вельмі сна, я, ну, цяпер упэўнены, што менавіта гэтым я і займаюсь. Ну, сутнасць такая, што гэта музыка, яна як бы сапраўды складаецца з нейкіх простых як бы рэчаў, там, типа, умоўна, там, одна песня, гэта там 3 куплеты з пройгрышамі, одна песня там з припевамі, там, песня з адным припевам. Ну, карацей, вось такія рэчы. І, ну, пры гэтым она, типа, не аднастайная простая, типа, это не в сэнсе, што там, умоўна, один біт на 40 хвілін. Не, тут ёсць некаторыя розныя цікавосткі, але яны, типа, не прэтэндуюць на нешта, чым яны не з'яўляюцца, на мою думку. Вось, это такое пытанне правільнае для мяне, в першую чаргу, диспозіцыі там на тым этапе кар'еры, скажем так, на которым я знаходжусь цяпер. Мікіта, дадасі нешта пра маленькую музыку? Ну, хіба не. Гэта канцэпцыя цалкам Славіна. Але ты згодны з тым, што маленькая музыка гэта цяпер як бы адно з таго, што, в прынцыпе, людзям патрэбна? Ну, улічваючы вось усё, колькі ўсяго, улічваючы тое, колькі ўсяго ўжо насачынялі складанага, вялікага, пампезнага. Так, заўсёды ёсць запыт на маленькую музыку, мне здаецца. Але кожны вырашае сам, што яму патрэбна. Можа, не кожнаму пойдзе маленькая музыка, таму... Добра, Слава, каму ідзе твая маленькая музыка? Каму пасуе?
нейкай процьме абсалютна розных і часам вельмі не звязаных абсалютна ніякім чынам паміж сабой людзям. Вось мы як бы на аккаунт наш в інстаграме атрымліваем много зваротнай сувязі станоўчай і што людзям падабаецца. Вось і гэта добра. Ну, кстати, як я і планаваў, што гэта будзе такая все-таки музыка по-хорошему для ўсіх, типа, ну не в сэнсе для ўсіх, што мы іх всем зараз в галаву запіхаем, як там хтосьці можа робіць, а в сэнсе, што ну для того, каб яна спадабалася, нібыта бы не патрэбны нейкі асаблівы бэкграунд, што было раней, напэўна, для маёй дыскаграфіі больш характерна, што там было больш таких перад слухачом перашкодаў для того, каб насалодзіцца. А тут нібыта бы все, ну, ёсць як яно ёсць, без дуракоў, што называется. Наколькі увогуле вось гэтая вся сітуацыя эмігранцкая уплывае на тваю музыку і на вашу музыку агулам? Гэты альбом пра тое, як бы як перажываюцца нейкія рэчы ў эміграцыі, ці гэта проста нешта такое агульнае для ўсяго свету? Добрае, вечнае. Ну, да эміграцыі ён, напэўна, все-таки ніякага дачынення не мае. Гэта все-таки гісторыя абсалютна абстрактная і асабістая для мяне. І она, як бы... Я вельмі буду рады, і я уже ведаю, што ёсць прэцэдэнты, калі людзі займаюцца декодингам нашых песняў і знаходзяць там розныя сюжэты і каму што блізка, гэта круто. Вось, у мяне ў галаве, скажем так, ёсць канкрэтнае разуменне, пра што данная плытка, вось, і дакладна вось да пра нешта вельмі глыбіннае і асабістае. Вось, а што даецца, што тычна эміграцыі, ну мы вось з Мікітам ездзім на гастролі в краіны, пра которые я ніколі не падумаў, седзячы ў Беларусі, што я змагу туды паехаць і іграць, то бок это же і Нямецчына, мы Берлін штогод ганяем, ну, на фестиваль Зінгер-Трефен, як бы, плюс мяне яшчэ адзін раз в Амстердам запрашалі іграць. Вось, і без польскага віда на жыхарства я не думаю, што я бы смог. То бок эміграцыя зрабіла ўсё ж вялікі плюс для беларускіх музыкаў. Ну, я думаю, што она дае магчымасці. Типа, она дае магчымасці і ўзровень тут высокі. Вот што ты скажаш, Мікіта? Так, ну я дзеля гэтага і прыехаў сюды, каб развівацца далей і граць канцэрты, рабіць музыку. Таму я стаўлюся, ну, да гэтага праекта як, ну, як да працы, па сутнасці. Што, ну, я хочу займацца музыкай і шукаю ўсе мажлівасці тут. І вось альбом са славы гэта такая самая магчымасць, нягледзячы на тое, як бы не звязана з Европай, так скажем, бо мы прыехалі з Мінску і просто іграем. Вось, але развіваемся ўжо тут і ну, намагаемся ездзіць кудысьці. Ну, вось Кміт-ансамбль, так, і, уласна, твае, Мікіта, праекты, дзе ты ўдзельнічаеш, ну, не бяру сюды, відаць, Саюз, а вось усе астатнія, гэта такая частка вялікага андэграўнднага руху, які тут у Варшаве ствараюць беларусы. Як вам удаецца трымаць вось гэтую такую, як сказаць, свой гэты почерк, так, потым ствараць, ну, кучу такой разнастайнай вельмі музыкі і пры гэтым, ну, увесь час яшчэ быць у полі там зроку медыяў, у полі зроку публікі і, ну, як бы і выглядаць настолькі цікавымі. То бок вы рэальна такая альтэрнатыва, ну, як на мой густ, усяму таму, што, ў прынцыпе, можна назваць вось афіцыйнай беларускай музыкай у эміграцыі. Ну, Мікіта, я думаю, што у тебя ўдаецца лепей, чым у мяне, там ты давай першы. Ну што, ну нам трэба быць такімі, якія мы ёсць, таму што, ну, гэтым вся фішка. Ось і ўсё. Нікаму тут, ну, не цікава паўторка чагосьці, тым больш там польскай сцэны. Тут усяго хапае, тут усяго шмат.
в агуле. І вось мы прыехалі з Беларусі, привезлі мінскую сцэну і просто продолжаем рабіць тое, што рабілі, бо ў гэтым сэнс в агуле. Паказваць сваё видение. Свое бачанне. Так. Я думаю, что да, я вельмі згодны ў гэтым сэнсе. Я думаю, что ну, типа, увага, которая ёсць там да наших персонаў, яна шмат у чым як бы натуральна складзілась. Ну, я не думаю, что мы рабілі нешта адмыслова для таго, каб неяк там, не знаю, выдзеліцца ці нешта такое. Не, просто так ну, атрымалось, что там мои там прыватныя ці наши агулом з Мікітам ці Мікіціны ідэі, они просто ну, крутыя, цікавыя і так і ёсць. Так, ну, гісторыя, можа, склалась. Ну, але яшчэ і атрымалася так, у некую вялікую калабарацыю вам усім згуртавацца. Дарэчы, вось як палякі рэагуюць на гэты беларускі андэграўндны рух? Наколькі ўсё ж ён цікавы гэтай публіцы мясцовай? Ну, яны цікавяцца і ну, па большай частцы гэта музыкі польскія, которые заўсёды ўсім цікавяцца, бо у іх тут шмат чаго і зноў-такі але яны не прапускаюць і беларускую музыку. Не скажу, што яны прям захопленыя гэтым, але яны сочаць за гэтым. Мне падаецца так. Я думаю, што ім просто цікавая музыка з усіх як бы краінаў, таму яны просто, ну я не ведаю, можа, ну розныя людзі і все такое, но я бы на іх месцы не выдзяляў беларускую як нейкую адмыслова беларускую. Типа, я думаю, што вот в сучаснай Польшы шматкультурнай можна разглядаць это наогул в адным кантэксце, типа адным музыкальным кантэксце, просто ён там выбірае себе іншае. Вось, а наконт цікаўнасці, да, я думаю, што яна пакуль што яшчэ не такая вялікая, як магла бы быць ну, у многіх гуртоў, але я думаю, што мы вельмі ўсе блізкія да таго, каб намацаць вось правільны шлях для таго, каб дагрукацца да польскай аўдыторыі. Я думаю, што это магчыма і на самом праўдзе, напэўна, нават не так складана. Но толькі трэба знайсці вось эту геніальную ідэю, эту божую іскру, которая раптам дапаможа нам, там, ну, нам, нашаму гурту і там калегам зацікаўленым у гэтым все-таки заявіць о сабе і заняць нейкае пачэснае месца вось у культуры, которая тут ёсць. Ну, увогуле, як бы прабіцца на польскую аўдыторыю, гэта як бы частка плана па інтэграцыі. То бок беларускай ўсё-такі не вельмі дастаткова аўдыторыі вось беларускім музыкам. Ну, у прынцыпе, калі ты тут жывеш, это, напэўна, нейк натуральным чынам выглядае. Не, ну яна цікавая, беларуская аўдыторыя класная, і мы з ёй размаўляем на адной мове, таму яна як бы ні з чым для мяне асабіста не параўнаецца, але просто тут трэба, напэўна, не з негатыўна, з станоўчым пунктам гледжання да гэтага падыходзіць, што типа дамагацца да польскай аўдыторыі это круто, типа без адносна таго, якое месца в маім там сэрцы займае беларуская. Не, просто, ну, типа, ставім такую мэту там умоўна. Ну, не то, што мэту нават, а просто было бы класна, калі бы так і здарылась. І, ну, як бы інтэграцыя, не інтэграцыя, ну, не ведаю, просто польскі слухач, его вялікая колькасць дасць вялікую колькасць магчымасцяў да выступаў у розных гарадах в этой краіне, там, да нейкіх сувязяў там з там мясцовымі, там, не ведаю, рэкард-лейбламі ці там канцэртнымі агенцыямі, з которымі уже далей можна ісці будзе неяк далей, там, Европу ці не в Европу, таксама не абавязкова. Просто мне здаецца, што да, польская какая-то, ну, прынамсі так яна выглядае з майго ўражання, польскае асяроддзе, оно нібыта бы можа прапанаваць шмат чаго добрага, і было бы дзіўна з гэтага не скарыстацца пры ўмове, што і наша група, і все нашы цудоўныя групы нашых калегаў на самом праўдзе нічым не горшыя ні за польскі, ні за амерыканскі, ні за якія. Класныя у нас гурты все. Я думаю просто, што мы яшчэ тут не вельмі доўгі час знаходзімся. Гэта такі просто першыя крокі, ну, калі браць. Таму праз 10-15 гадоў можа быць ужо зусім іншая карцінка. Абсолютно спакойна. Ну, так, мы ж тут, в прынцыпе, яшчэ вырашылі гаварыць пра альбом і спяваць. Так што давайте ўжо музычную паузу рабіць. Давайте зробім яе. Расказвайце, што вы граеце. Мы выканаем песню, якая як бы
як бы з якой ну адзін з самы вобраз галоўны на альбоме менавіта сонца над пастарункам. Ён нарадзіўся ў мяне ў 2023 годзе, здаецца. Вось, і ад яго пайшла вось гэтая песня, которая насампраўдзе я ўжо яе пішу там года з 22-го пісаў. Вось, она змянялась просто 150 разоў, пакуль не усталяваўся той варыянт, который ёсць на альбоме. «Бывай, моя зброя» уласна песня. Прачынайся хутчэй, нам трэба шмат чаго яшчэ паспець. Хай бура грымне ямшэй, а мы апранемся цяплей. Мы брыдзем у цішыні, нашы карані усё мацней, усё глыбей. Дзень састыў, кубку сонца узышло над пастарункам, і той адкінуў цень. Мы брыдзем у цішыні, нашы карані усё мацней, усё глыбей. Бывай, моя зброя у траурным строю, у наших пакоях заўсёды усё пад кантролем, заўсёды усё пад кантролем. Мы брыдзем у цішыні, нашы карані усё мацней, усё глыбей. Мы брыдзем у цішыні, нашы карані усё мацней, усё глыбей. Кміт-ансамбль, Вячеслав Кміт, Мікіта Орлоў. Сёння госці жывога эфіру Еўрарадыё. Мы гаворым пра альбом, дэбютны альбом гурта, які называецца «Сонца над пастарункам». І, уласна, пра жыццё тут, у Варшаве, у эміграцыі. У вас 4 удзельнікі. Так. І сярод іх ёсць Уладзь Лянкевіч, беларускі паэт. Безумоўна, ёсць. Ну і адназначна. Зразумела, што чалавек, які грае таксама, як і Мікіта, у шматлікіх розных гуртах. Вось. Ты ж таксама ў вішнёвым торце, так разумею. Я ў вішнёвым торце ўжо даўно дастаткова нават. Дарэчы, няма вось гэтай такой распыленасці, калі вось ты не толькі як бы аддаеш усяго сябе, так, нейкай адной музычнай адзінцы, а ты і тут, і там, і сям, і паўсюль як бы ты ўносіш нейкую такую вялікую творчую частку. Вось няма гэтага? Ну, у меня бы это пытанне, ну, такое, ізноў ж таки, диспозиции, за что отказывать там в конкретном ансамбле, там, умовно, за рэчы, за которые я отказаны ў кміт-ансамбле, это літаральна гурт, который называется моим прозвішчам, я, ну, за такія рэчы, напрыклад, не отказываю ў гурце «Вішнёвы торт», я там займаюсь як бы іншымі рэчамі, которыми не займаюсь в кміт-ансамбле, напрыклад, играю на электрогітары. Вось, карацей, я думаю, что калі знайсці баланс, типа, то классно. И хвапае и часу, и силу, ну, только как бы гастроли не накладались одни на одни.
Мікіта, як у цябе гэта адбываецца? Так, ну мне таксама. Я балансірую, але часамі бывае, што ўжо падаецца, што гэта зашмат трохі. Што стаміўся? Ну так, але я вучуся расстаўляць прыярытэты і працаваць як бы укладываць то, што я магу і то, што я хачу ў кажды праект. Вось. Так, і мы вось пра Лінкевіча загаварылі, ён жа паэт. Вось як ты спраўляешся, ты ж таксама такі хлопец цікавы ў плане таго, што твая паэзія метафарычная, ты вось заварочваеш вось гэтыя там вершы, тэксты для песень, так? Як ты ходзіш да Лінкевіча, напрыклад, кажаш, вось паглядзі, ці ён там ужо проста нейкім чынам кажа, слухай, вось тут бы я паправіў. Вось не страшна заўсёды перад нейкім такім ужо сур'ёзным чалавекам прэзентаваць? Ну, я прям, так, как бы, неяк афіцыйна мы в сэнсе займались там сур'ёзнай аналітикай маёй ці ягонай паэтікі, такога як бы няма. Час ад часу, калі нейкая знаходка у мяне ёсць, я, дзелюсь з уладзем, но я як бы дзелюсь і з іншымі сваімі калегамі па як это сказаць, па апрацоўцы нівы беларускага слова сучаснага. Вось. Ну, я его, безумоўна, я вельмі паважаю, як бы уладзе, его паэзію і ягонае моўнае пачуццё, таму, конечно, ягонае меркаванне на там з тых ці іншых рэчаў мне заўсёды цікава. І я рады его выслухаць. Я пакідаю па-ранейшаму за сабой права не згаджацца і не прымаць, як бы, нейкія рэчы, калі раптам яны мне не спадабаюцца. Вось. Але агулам, я, типа, што словаў, я так, в принципе, аднаасобна хутчэй над гэтым працую, там вось менавіта нейкай ансамблевай працы хутчэй няма. Вось. Но калі ён раптам там заўважыць нейкую там граматычную там праблему, которую я не ведаў, то гэта заўсёды круто. Што тычнай граматыкі, я зазвычай прымаю все магчымыя захады, каб было чыста і бездакорна. А тут чалавек в этом сэнсе, як ты сказал, сур'ёзны, таму вот, не страшно, наадварот, весело і класна, тому што я его як бы паважаю, і сябе я таксама паважаю, а два чалавекі такія паважаныя, калі сустракаюцца, то заўсёды цікава. Як на вас увогуле ўплывае вось гэты фон еўрапейскі, да? Вакол жа гучыць шмат рознай музыкі. Я разумею, што мы як бы ўсе жылі ў Беларусі, і там таксама вакол гучала шмат рознай музыкі, і мы слухалі і музыку, якая гучыць і тут, так, але наколькі вы заўважаеце ў сабе змены, не ведаю, можа быць у нейкім там мысленні музычным, так, нейкія фішкі недзе падбіраеце, нават, можа быць, ненаўмысна, ці ёсць такое? Ну, мяне выцягнула эміграцыя з нейкай беларускай хтоні, в сэнсе, што я вельмі моцна змяніў прыярытэты ў бок там нейкіх рэчаў, которые раней не заўважаў, а цяпер заўважаю, там, што тычна, я не ведаю, нейкіх узроўня там ігры на гітары, там тэарэтычнай музычнай дасведчанасці, всякія тэхнічныя нюансы там запісу і выканання, там не ведаю, у каго якія інструменты, у каго які там тэхнікі ігры на гэтых інструментах і так далей. Я думаю, што шмат у чым вось менавіта той, што тут як бы все такое больш дабрабытнае, так, магчыма, гэта дазволіла мне пераключыць фокус на гэта з нейкіх экзістэнцыяльных пакутаў, на которых я канцэнтраваўся, знаходзячыся там. Мікіта? Ну, для мяне, мне падаецца, што я заўсёды шоў сваім шляхам і ў Беларусі, і тут, але тут асяроддзе лепей дапамагае заставацца вольным як бы у гэтай думкі, у музычнай, у творчай, і папросту уважлівей слухаць асяроддзе і сачыць за чымсьці, за новым.
Але ўсё роўна я слухаю больш якога-нибудь старага музла. Але ну, новага таксама трохі. Ну, таму як бы не шмат што змянілася, папросту раблю, што мне падабаецца. Вы сочыце за тым, што адбываецца з беларускай маладой музыкай у Беларусі? Ну, Беларусь, это, ну, мне складана даецца, бо сацыяльныя сеткі мне складана даюцца. Ну, я стараюсь, так. А ты? Ну так, это можна сачыць толькі праз соцсеткі. Ну, цікава за гэтым сачыць. Як ты ацэньваеш вось тыя, не ведаю, новыя гурты, новыя плыні, увогуле той рух, які там ёсць? Ці моцна бракуе вас, напрыклад, там? Ну, не могу сказаць. Там бракуе, не бракуе. Гэта не нам, здаецца, гаварыць аб гэтым. Бо што мы там павінны ўсё цягнуць на сябе. Хлопцы спраўляюцца добра, граюць музыку. Гэта ўсё павінна происходить як бы само по сябе і вылівацца ва штосьці. Вось. І таму не ведаю, што сказаць. Ну, як бы музычна новага не магу сказаць, што там было прям шмат, але і не ўсяго бачу. Таму складана сказаць. Але ўсё происходзіць арганічна. Мне так падаецца. Ну, так, адзінае, што я бы сказал, што вось, я думаю, што нас, ну, в пэўным сэнсе не то, што бракуе, но мне здаецца, ну, вот эта вот конъюнктура музычная, которая есть там, которую я, прынамсі, могу уловить, там бы мы нормально вписались, я думаю, типа, в сэнсе, что, ну, адзінае, што, наколькі я разумею, там, это дастаткова цяжка з пункту гледжання, там, розных юрыдычных, скажем так, правовых рэчаў, таму, як бы, там, конечно, не заўсёды зразумела, як яны там наогул жывуць, таму што это там внутреннія рэчы, которые сюды рэдка, як бы далятаюць. Адзінае, што мне вось вельмі бракуе як бы Беларусь, вось я бы там хацеў іграць і все такое. Мне здаецца, што круто. Я гляджу там канцэрты там у вёсках нейкія, там чувакі ладзяць, думаю, блин, хочу. Фестивалі там, не знаю. То бок ты з тых, хто вернецца дадому? Ну, калі, ну так, за чаму не, круто. Так. Я погляджу яшчэ. Наводу дом в Зельве. Не знаю, буду жить в Зельве. Круто. Давайте яшчэ песенку. Давай. Вальс, наступная песня. Напэўна, вось это самая старая. Её першая версія была яшчэ запісана для другога альбома групы «За Беларусь Outfit» в 2022 годзе. Но тады яна яшчэ не была вальсам. Ёсць такая праблема. Просто і улева, а можа не можна, а можа не трэба, па глебе лязом і хлебам па небе. Гэта непэўна, але і не вельмі добра і проста па колена працу. Хтосьці на пляцы не характэрным для гораду і для прасторы. Всё мы это згодны, неверагодным. Американ Макхим застаўся без нагі пад зорным небам, бо чорная ружа эмблема праблемаў, а белая ружа нічога не зменіць, нічога не зменіць. Затое яна можа чыніць перашкоды, яна можа дакладна будь разам з намі, таварыш без твару, крамай таварам, нечым цікавым ці нечым зусім не цікавым.
нас сёння прэзентуе свой альбом «Сонца над пастарункам». Слава Кміт, уласна, і Мікіта Арлоў, нашы сённяшнія госці. Вы збіраецеся вялікі канцэрт ладзіць і прэзентаваць гэта ўсё нейкім чынам сур'ёзна. Я сёння ўчапілася за слова сур'ёзна. А пакуль сёння на пляжы пражскім будзеце несур'ёзна прэзентаваць. Можем зрабіць паўнаважны анонс. Так, сапраўды дата першага сольніка з нагоды прэзентацыі альбома, она будзе ўжо неўзабаве. Ужо ўсё, што можна было абмеркаваць, абмеркавалі з гэтай нагоды, з арганізацыі, адпаведна, засталося дачакацца анонса. А сёння, сапраўды, на пражскім пляжы ў Варшаве будзе вечарынка праслухоўвання альбома «Сонца над пастарункам». У праграме праслухоўвання альбома з касетнага магнітафона. У нас будзе касета адна пакуль што в адным экземпляры з альбомам. Яшчэ ёсць пару касет беларускіх і не толькі гуртоў, которые можна будзе разам просто паслухаць прыемна на захадзе сонца. Ну і мы ўжо ў чацвярох у поўным складзе выканаем пару песняў для тых, хто прыйдзе, таму калі раптам вам там няма чым заняцца, нашы шаноўныя гледачы і слухачы, завітвайце, калі ласка, на пляж і знайдзіце там нас і не ведаю. Давайте павітаемся і што-небудзь адзін аднаму скажам. Ну, дарэчы, бач, як супала сёння яшчэ канцэрт Вольгі Падгайскай у касцёле. Жесть. Вось, так, таму я думаю, што будзе, па-першае, многім беларусам будзе пра што падумаць, куды ж ісці. Но затое, я думаю, што просто мы на пляжы будзем большую частку часу, таму раптам, калі вы абярэце канцэрт у касцёле, то вы ўсё адно зможаце прыйсці на пляж, каб падзяліцца ўражаннямі, таму што мы, на жаль, на яго не трапляем, хаця, можа, і хацелось бы. Так, пытанне з чата. У хлопцаў ёсць музыкальнае абразаванне, спартивны інтэрес? Ёсць спартовая. Ёсць спартовая адукацыя і музычны інтэрес. Не, няма нічога. Спартовы інтэрес ёсць. Мікіта, у цябе ж ёсць музычная школа? Так, у мяне ёсць. Я скончыў музычную школу па класе фартэпіяна. Слухайце, музычная адукацыя гэта зусім нічога не значыць. У мяне, напрыклад, ёсць музычная адукацыя, але я працую журналістам на Еўрарадыё, так што справа такая. Ну, я бы хацеў музычную адукацыю, насамправду. Але зараз час такі, што ты можаш і атрымаць. Я планую. Вось я буду старацца намагацца рабіць, ну, як неафіцыйна, як зазвычай у меня атрымліваецца, там, это як бы без адукацыі, але без афіцыйнага пацверджання, да, то есть вось такое будзе, я думаю. Дарэчы, вось мы гаворым там пра музыку, туды-сюды, але ж у эміграцыі вы ж яшчэ нечым займаецеся, праўда? Людзі звычайна думаюць, няўжо вось музыкі тут могуць выжыць, там нават калі граюць у там 10 праектах. Ну, дастаткова жывыя, в прынцыпе. Ну, я мала чым займаўся апошні год, таму не магу сказаць. Ну, акрамя квіт-ансамбля і выдавецтва «Лысы чэрап», у которым я працую. Купляйце нашы кнігі. Ну, вось, я таксама займаюся музыкай у асноўным, але не толькі граю ў гуртах, яшчэ даю урокі, вучу граць там на бас-гітары, на гітары. А на барабанах? Ну, на барабанах можна трохі. Але на барабанах я такі самоучка напаўнейшы. Але я вучу ўсяму, што я ўмею. Вось, і гэта можа быць і прадакшн музыкі, і кансультацыі по там аранжыроўкам, урокі дыджэінгу таксама. Таму вось гэта мне дапамагае апошнім часам. Вось. Акрамя канцэртаў, якія даю, і вечарынак, таму шмат чаго. То бок з музыкі ў Польшчы можна жыць? Можна. Але, складана. Але можна. Як, я думаю, з беларускай журналістыцы ў Польшы?
З беларускай журналістыкай, ну, в прынцыпе, можна жыць, да. Але складана, але можна. Ну, я думаю, что якую галіну дзейнасці такую, которая не звязана, можа быць, з сантехнікай і там працай на заводзе альбо там продажам кветак у 8 сакавіка, можна пра ўсіх, в прынцыпе, людзей, так сказаць. Жыць можна, але цяжка. Гэта праўда. Ну што, будзем паціху заканчваць? Так. Значит, сёння, хто хоча, можа прыйсці з вами патусіць на пражскім пляжы. Так, у Варшаве, пражскі пляж, 19:00. А хто пойдзе да Олі Падгайскай на канцэрт у касцёл, той можа прыйсці, ў прынцыпе, на вялікую прэзентацыю кміт-ансамбля і альбома «Сонца над пастарункам» у бліжэйшы час. Бліжэйшы час з'явіцца анонс. Мы анансуем, я спадзяюся, его загадзя, каб ва ўсіх была магчымасць запланаваць гэтую дату і іншых плянаў ніякіх не рабіць на тыдні, і каб нашы шаноўныя калегі па музычным сектары таксама ведалі, што дата наша. Мы першыя, нават тыя, хто 3 месяцы таму нейкую дату забіл. Ведаеце, знаеце, вельмі складана бывае часам, таму што все вельмі актыўныя, усім вельмі карціць нешта зрабіць, але аказваецца, што дзён у календары, прыватнасці выходных, менш, чым ахвоты ў беларускіх музыкаў іграць канцэрты. І гэта добра. Гэта добра. І ўсё ж апошняе самае пытанне, «Сонца над пастарункам», да, як бы палітычных розных штук там ты пазбягаеш, але вось гэты пастарунак заўсёды чапляецца, да? Асабліва тым, хто увесь час думае пра тое, як там жывуць беларусы ў Беларусі, пра сітуацыю ў Беларусі, там у свеце і гэтак далей. Ты можаш сказаць што-небудзь? Я могу. Так, просто адзінае, што я спачатку хочу падзяліцца прыемнай гісторыяй. Адзін з нашых шаноўных слухачоў не ведаў слова пастарунак у беларускай мове, думал, што маецца на увазе нейкая пастараль. І што а потым аказваецца, што там вось такі, значит, закладзены в образе такая контроверсіўная рыса, як police office. Но там сутнасць этого пассажа, я як бы не претендую на то, што это істина, ні в якім разе. Я не хочу нічые там пакуты абясцэніць, нешта такое. Просто в один момент тотального страху і роспачы мне ізноў ж таки прымроілася, што як бы калі сонцу заходзіць над як бы пастарункам, да, пастарунак, ён по факце гэта як бы будынак, ад которого максимум, што можа здарыцца, гэта ад него тень упадзе, як бы, што гэта не... Это сапраўды, ну, людзі праходзяць всякае рознае і гэтак далей, але агулам, скажем так, з пункту гледжання абстрактнай гісторыі, гэта просто будынкі. І яны, як бы, яны просто ёсць у гэтым свеце. Па-за імі свет абсалютна не такой, як внутры іх. Вось. Дарэчы, Слава, ты ж сябе называеш бардам? Не, чакай. Чаму это я такое чамусь пыталася? Просто я вось пачытала так рэцэнзію на Рэформе, і там пішуць, што ты, ну, ні в якім разе не бард. Што я ўжо не бард, так, я Боб Дилан. Боб Дилан і, да, беларусацэнтрычны санграйтер. Это правда так. Ну вось, карацей, такая справа. Альбом, калі падводзіць, это самае, альбом пра тое, што все жыццё яшчэ наперадзе, на самом правде. І я правда так лічу. Я нормально выглядаю. І нормально выглядаю. Што ж, дзякуй вялікі. Вячеслаў Кміт, Мікіта Арлоў, гурт «Кміт-ансамбль». Сёння былі ў гасцях у жывым эфіры Еўрарадыё. Мы пагутарылі пра дэбютны альбом гурта «Сонца над пастарункам». Яго можна паслухаць на ўсіх лічбавых платформах. Дарэчы, спасылка на яго у нас ёсць пад гэтым стрымам. Так што, калі ласка, заходзьце, слухайце, пакідайце свае каментары. Увогуле, не забывайце, што беларускія музыкі вартыя таго, каб іх слухаць. Дзякуй, хлопцы. Дзякуй табе, што запрасіў, і дзякуй вам, што слухалі. Дзякуй вялікі. Да пабачэння. Юху!